Тут радыёвызвалення. Вы слухаеце голас сваіх суродзічаў беларусаў з вольнага свету. Дорогие суродзічы, браты беларусы, дзе б вы толькі не знаходзіліся. З глыбокім узварушаннем першы раз прамаўляем да вас чання з вольнага свету праз радыёвызваленне, распачынаючы сталыя і рэгулярныя беларускія перадачы. Таму сённяшні дзень ёсць для нас урачыстым днём. Вітаем вас усіх у гэты дзень, а асабліва ж тых беларусаў, што знаходзіцца пад жудасным прыгнечаннем камуністычнай тыраніі на бацькаўшчыне. Беларускія перадачы зрываліся час ад часу з антэнаў Нью-Йорку, Монтрэалю, Буэнос-Айрес, Мадрыду, Рыму і іншых месцаў вольнага свету. Але сённяшняя падзея мае для нас асаблівае значэнне. Сёння мы, беларусы з вольнага свету, атрымалі настала новае, наша ўласнае аружжа, скіраваныя супроць бальшавізму. Аружжа ў відзе нашага ўласнага вольнага слова, дабранага намі самімі.